Вёска Городьки. Воложенский район, Минская область, Республика Беларусь. Ну, откуль такая назова Городьки, паважаныя? Ну, дык я вось вам скажу. Кажу, что так. Справа была, что калісьці гэтыя ўсе ўладанні належалі магнатам Кішкам. Ну, а у гэтага Кішкі тут недалёка ў Лоску быў замак свой. А замак же быў агарожаны, плотам, значит, агарожаю. Дык вось эта огорожа была ломалась, то свиньи ускочат, где подрыют, знаете, то корову недзе, где боком чапане, дык развалится гэты плот. Ну, трэба гарадзіць. А гарадзіць кому? Зваў пан Кішка гарадзіць свае агарожы людей вось з гэтай вёскі Городькі. Таму які звалі так Городькі, што яны плот там гарадзілі. Ну і вось што цікава, што вось замка ў Лоску ўжо даўно нямае, а вёска Городькі захавалася і па сённяшні дзень. Заглянем, панове, что тут цікава. Vem, cante comigo. Cante comigo. Vem, vem, cante comigo. Cante comigo. Cante comigo. Brinque comigo. Sorria comigo. Dance comigo. Vem, cante comigo. Cante comigo. Vem, vem, cante comigo. А шляхцічы Кішкі, панове, тут на гэтых вось абшарах уладарылі вельмі доўга. І вось адзін з апошніх прадстаўнікоў гэтага знакамітага роду Кішкаў, кажуць, чалавек быў вельмі набажны, такі быў шчыры каталік. Але вось Бог шкадаў, дзетак яму не даў, вось. Так атрымалася. І таму вось ён вырашыў тады, што усе землі вось свае перадасць вось каталіцкаму касцёлу. Так ён і зрабіў. Ну, каталікі, канешне, абрадаваліся гэтаму. І вось у Лоскаўскім замку шляхцічаў Кішкаў яны стварылі каталіцкую капітулу. Гістарычная даведка «капітула» – тэрмін, які першапачаткова азначаў залу, дзе збіраліся прадстаўнікі кіруючага апарату каталіцкага касцёлу. Пазней тэрмін стаў абазначаць саму супольнасць кіруючых асобаў касцёла, парафіяльнага ці кафедральнага ўзроўню. У структуры духоўна-рыцарскіх і манаскіх ордэнаў тэрмін «капітула» абазначаў таксама аб'яднанне кіруючых асобаў ордэна. І вось, паважанае панство, да гэтай вось Лоскаўскай каталіцкай капітулы адносіліся і Городькі. І ўладарылі, гаспадарылі каталікі вось на гэтых землях, аж да самога вось разбору Рэчы Паспалітай з суседнімі вось дзяржавамі. Ну, вы ж ведаеце, паважаныя, гэта Расія, Прусія і Аўстра-Венгрія. Ну і вось гэтыя землі адышлі вось да расійскай імперіі. І вось руская царыца Кацярына II, тая пачала ўжо тут абмяжоўваць вось уплыў каталіцкага касцёлу на гэтыя землі. І таму яна вось Лоскаўскую капітулу скасавала, а гэтыя землі пачала раздаваць прыватным асобам.
І вось гэту вёску Гародскі, панове, Катерина II падаравала свайму, палкоўніку, графу, сенатару Алексею Соболеву, ці, як яшчэ кажуць, Соболеву. І вось гэтаму Алексею Соболевому, яму, кажуць, вельмі спадабалася, значыць, у Гародсках. І ён тут паставіў сабе хату, а недалёка ад хаты пабудаваў драўляную праваслаўную царкву і пачаў тут так добра ўводзіць расійскія парадкі. Але вось аднойчы неяк так здарылася, што ён, можна нават ідучы па гэтай вуліцы, сустрэў нашу беларускую шляхцянку з роду Рагоўскіх, пані Рагоўскую, і настолькі ў ёй закахаўся, што вельмі хутка з ёй пабраўся шлюбам. І вось, паважанае панства, пасля гэтага шлюбу з Рагоўскаю граф Соболёў ужо месяц тут клапоціўся вось аб умацаванні тут расійскай улады. І вось трэба сказаць нават, што яго прамы нашчадак вось пазней, унук ягоны, Мікалай Фельдман, нават прыняў удзел у антырасійскім паўстанні ў 1863 годзе пад кіраўніцтвам Кастуся Каліноўскага. І за гэта быў асуджаны на смяротнае пакаранне. І вось граф Алексей Соболёў, ён скарыстаў усе свае сувязі, якія толькі ў яго былі, вось каб выратаваць свайго роднага унука. Але вось усё ж такі яго саслалі на 20 гадоў у Сібір на катаргу. Памёр граф Соболёў, кажа, так і не дачакаўшыся свайго вось унука з катаргі, а пахавалі яго тут у Гародсках вось, побач з ягонай жонкай, ля царквы драўлянай, якую сам граф і будаваў. Магіла іхня на сённяшні час, канешне, захавалася, але, кажа, яна знаходзіцца вось тут, на гэтым царкоўным двары для старых ліп. А вось гэты, панове, ўжо мураваную царкву паставілі на месцы той старой драўлянай царквы. І вось царкву гэту, кажуць, ужо ставілі дачка графа разам са сваім мужам Казімірам Фельдманам у 1866 годзе. І вось Фельдманы гэту царкву пабудавалі на той час такім пашыраным псеўдарускім стылі.